Ty najwyższej sławy godzien, Panie, nie moje mierzą moc Twoja i mudrość, i прославлять Тебе я прагну, Боже, хоть сам несу собі і грех, і слабость. Ты наполняешь радостью и счастьем тых, кто Тебе уславляет несмяротный. Ты нас створил, каб до себе приблизить, бо все добро земли перевышаешь. Да поможи шукать Тебе нестомно, знайти нарешті у вині признаться, бо буде серце наше в непокої, покуль в Тобі не знойде odpoczynek. Святый Михале Арханёле, ангельских войсков славный князь, хвалы Ты, Божия оборонца, и Беларуси опекун. Михаэль, хто ж як Бог, так гучить заклик Твой, отгони духов злых, хай стримає Бог их. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю всіх вас, поважані брати і сестри. Спочатку Святої Мши представимо доброму Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Його. Я буду подчас гэтай найсвятейшей ахвяры молиться об здоровье, Божьем благословенстве, опеки найсвятейшей Панны Мары, дару Духа Святого на кожный день для Каролины. Прошу доброго Бога, как благословял ее на кожный день. Перепросим теперь Пана Бога за наши грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что ворожил я вельми думкою, словом, учинками, занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсюди Панну Марию, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вічного. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Усемогутный Боже, будь милосерден до слугов Твоих и помножай их дары Своей ласки, каб живо верой, надеей и любовью яны завсёды верно заховали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына,
який з тобою живе, і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читание книги пророка Михея. Послухайте, что каже Пан: устань, судися перед горами, нехай погорки почують твой голос. Послухайте, горы, суд Пана. Послухайте, моцные подставы земли, бо у Пана спрэчка с народом Яго, и Он судится с Израилем. Народе мой, что я зрабіў табе, чым я стаміў тебе, откажи мне. Я вывел тебе земли египетской, вызволил тебе с дому неволи и послал перед тобою Моисея, Аарона и Мирьям, с чим я з'явлюся перед Паном и поклонюся перед наивысшейшим Богом. Ті принесу Ему все спаления и одногодовых телят. Ті сподобается Пану 1000 баранов и десятки тысяч потоков олею. Ті мне принести за мою провину першенца моего, плод моего лоня за грех моей души. О, человек, сказано тебе, что есть добром, и чего потребує от себе Пан: поступать справедливо, любить милосердность и покорно ходить перед твоим Богом. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Беззаганному поводинах покажу збавлення. Беззаганному поводинах покажу збавлення. Збярыце да мяне верных моих, якія праз ахвяру заключили со мной заповед, и небесы обвестят Его справедливость, тому, что сам Бог суддя. Беззаганному поводинах покажу збавление. Не буду докарать тебе за твои ахвяры, твои усе спаленні завжди передо мною. Не приму вола з твоего дому, ни козлов з твоих загонов. Беззаганному поводинах покажу збавлень. На что переличиваешь мои наказы, и в уснах носишь мой заповед, а сам ненавидишь наставление, и словы мои кидаешь за собою. Беззаганному поводинах покажу збавление. Ты гэта рабіў, а я молчал. Ты думал, что я подобный до тебе. Кто приносить ахвяру подяки, той мяне шануе. И тому, кто беззаганный у поводинах, я покажу Божие збавление. Беззаганному поводинах покажу збавление.
Аллилуйя. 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 Не робите сёння жорсткімі сэрцы вашыя, але слухайте голос Пана. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Мацфея. Хвала Табе, Пане. У той час некаторыя кніжнікі і фарысеі сказалі Езусу: «Настаўнік, хочам ад цябе ўбачыць знак». Але ён адказаў ім: «Пакаленне негоднае і распуснае шукае знаку, але ніякага знаку не будзе дадзена яму, апроч знаку Ёны прарока. Бо як Ёна быў у чэраве кіта 3 дні і 3 ночы, так і сын чалавечы будзе ў сэрцы зямлі 3 дні і 3 ночы. Людзі з Нінівы ўстануць на судзе супраць гэтага пакалення і асудзяць яго, бо яны пакаяліся дзякуючы прапаведванню Ёны, а тут большае, чым Ёна. Каралева поўдня ўстане на судзе з гэтым пакаленнем і асудзіць яго, бо яна прыйшла з краю зямлі паслухаць мудрасці Саламона, а тут большае, чым Саламон». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, кай ласка. Мілвана Христе Пану, дарагі, лося ў маім жыцці, трэба, каб Бог гэта пацвердзіў. Вось, Божа, ты мне пашлі гэты знак, Божа, зрабі нешта для мяне, і толькі тады я паверу. Вось зрабі для мяне які-небудзь суд, толькі тады я паверу. І Пан Езус крытыкуе такое мышленне. Ён, напэўна, крытыкуе, бо калі я не давераю, калі я не веру, то нават калі б адбыўся нейкі цуд, магічны цуд нават, то і так я не паверу ў гэта. І ставіць нам на прыкладзе прарока Ёны. Ведаеце, дарагія браты і сёстры, Ёна – гэта нетыповы прарок. Бо заўсёды прарокі ішлі і казалі тое, што Бог хацеў ім перадаць. Ёна не хацеў перадаваць Слова Божие. Ён не хацеў гэтага рабіць, бо ён павінен быў ісці да ворагаў сваіх і казаць, што яшчэ 40 дзён, а Нініва будзе збураная. Нічога больш, он нічога больш не казаў. І то я ўпэўнены, што ён яшчэ рабіў гэта з вельмі такой кіслым ляцом, так, і кіслым тварам, што яшчэ 40 дзён, а Нініва будзе збурана. І тады нінівіцяне пачынаюць навяртацца, змяняць сваё жыццё, пачынаючы ад караля. Яны паверылі Словам Божым. Ёна не хацеў іх навяртання. Ён хацеў помсты, каб Бог помсціўся, бо нінівіцяне пераследавалі яго народ, яны забівалі яго народ. Ён павінен ісці быў да ворага і казаць яшчэ 40 дзён, а Нініва будзе збураная. І людзі ўсе паверылі. Таму Езус Христос паказвае, што які вы знакі патрабуеце. Што вам яшчэ трэба? Я ўсё вам перадаў. Я вам ўсё расказаў. Што яшчэ вы патрабуеце? Столькі цудаў вы бачылі, фарысеі, кніжнікі. Столькі ўсяго адбылося. А вы яшчэ нешта патрабуеце. Навярніцеся. Вось як гэта зрабілі нінівіцяне. Змяніце сваё жыццё. Паспрабуйце спачатку. І вось Христос таксама нам кажа сёння: я ўжо вам усё сказаў. Усе знакі адбыліся. Што вам не хапае для таго, каб больш паверыць, каб змяніць сваё жыццё, альбо нанова паверыць? Што вам яшчэ трэба? Бо найгалоўнейшы знак, дарагія браты і сёстры, мы можам яго бачыць кожны дзень вось тут, на гэтым алтары. Нема большага знака за Эўхарыстыю, калі перад табой з'яўляецца сапраўдны Бог. Нема большага цуду, што звычайны хлеб становіцца целам Христовым, а звычайнае віно становіцца яго кроўю. Гэта найвялікшы цуд, які адбываецца, гэта найвялікшы знак Христовай любові да кожнага з нас. Таму напрыканцы
хацеў бы заставіць гэтае адкрытае пытанне. Што табе яшчэ трэба? Каб паверыць, каб узмацніць сваю веру, або каб навярнуцца да Бога. Амен. З'яднаныя з нашым Збавіцелем, з даверам просім Айца, які ёсць у небе. Молімся, святы Касцёл, каб ён з непарушнай верай трываў у вызнаванні Божага імя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх людзей, каб Христовы крыж стаў знакам іх веры і даверу да Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб ласцы веры для ўсіх, хто слухае навуку, якую абвяшчае Касцёл. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся в інтэнцыі святой мшы, аб ласцы здароўя, Божага благаславенства, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, дароў Духа Святога на кожны дзень для Караліны, каб добры Бог заўсёды яе благаслаўляў на кожны дзень. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых памерлых дабрадзеяў, каб Пан Бог узнагарадзіў іх радасцю вечнай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы з жывой верай бралі ўдзел у святой мшы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай просьбы Тваіх верных і ўчыні, каб мы атрымалі ўсё, аб чым з даверам Цябе просім, праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Серцем покорним з місця святого наші молитви узносим до Бога. З любов'ю щирой, душой удячной, перед Христовой, ах, верой збавчой. Души з надеей до Тебе узносим, прими молитвы, мы Тебе просим. Дозволь заўсёды Табе служыць, а потым вечна у небе хваліць. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Отец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх На праслаўленні і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і усяму Касцёлу Святому. Усемагутны Божа, Ты ўсе ахвяры старога запавету змяніў адзінай дасканалай ахвярай. Прымі дары адданых Табе слугаў, як прыняў дары справядлівага Абеля, і асвяці іх, каб тое, што кожны з нас на хвалу Твою велічы, паслужыла ўсім да змаўлення праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вамі, І з Духом Твоїм угору сэрцы, узносім їх до Пана. падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты ў любові Тваёй стварыў чалавека, а калі ён заслужыў справядлівага асуджэння, Ты адкупіў яго ў сваёй міласэрнасці. Праз Хрыста Пана нашага, праз яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля повныя хвали Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Асвяці гэтыя дары
Таму просім Цябе, свяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Владзімірам і ўсімі духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, за святым Юзефам яе браннікам, за святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас сяго злога, дай ласкаво супакой дні наши, дапамажы нам милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху і захаваны сялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим Перадайце ближняму знак супакою. супокой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу,
змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленный, пакліканы на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Прославляю с верой, Боже мой, Тебе. Ты под видом хлеба скрытый для мяне. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Тебе мое сердце покарается, пред Твоею величу все зменшается. Наши почуті помиляются, толькі словы веры тут спраўджаюцца. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Яго верить, справа пэўная. Что сказал Сын Божий, правда вечная, слову Яго верить, справа пэўная. Вітай, Єзу, збавца свету, Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Вітай, Єзу, збавца свету, Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне. Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны, хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся. Просим Тебя, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, який Ты узмацни на святейшим сакраментам, і ученик Ап'йон, покинувши старую греховность, перейшов до нового життя от цнотах, праз Христа Пана нашого. Амин. Дякую, великі, дорогі брати і сестри, за дар супольної молитви. На сьогоднішній вечір прийміть Боже благословенство. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амин.
Ідіть у супокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маєш для мене плани дивные, мой Ойче, Боже мой. Прагну быть с тобой, прагну жить с тобой, прославлять имя Твое святое. Маєш для мене плани дивные, мой Ойче, Боже мой. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кров Пана нашего Иисуса Христа. Теперь и завсюди, и навеки вечные. Аминь. Святий Арханьоле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амин. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин.